У сярэдняй школе нумар 74 працуе лагер супердзеткі. Сваіх першых наведвальнікаў ён пачынае сустракаць з паловы 8 раніцы. У праграме веснавых канікул актыўнасці рознага роду. Пахмурнае надвор'е не нагода для суму, таму сёння выхаванцаў захапілі віктарынамі і гульнёй у шашкі ўнутры школы. У бліжэйшых планах адкрыць інтэрактыўную зону з шахматамі. В нашей школе организовано несколько интерактивных зон. Это настольный теннис, и совсем недавно открыли зону с шашками для того, чтобы дети на перерывах немножко отдыхали между уроками, отдыхали от гаджетов. Также интерактивные зоны, они снижают уровень травматизма. Дети между собой больше коммуницируют, дети развивают логическое мышление. Я играю часто с семьей в шашки. И когда есть свободное время, и я рад, что установили шашечную зону в нашей школе. Навалачкі, просціны і падкоўдранікі. Для старшакласнікаў на базе школы арганізавана другасная занятасць па пашыве бялізны. У кампаніі па інтарэсах дзяўчаты вучацца рабоце са швейнай машинай, атрымліваюць сваю першую прафесію і адпаведны разрад. Мне очень нравится шить, я, так сказать, рукодельница. Я люблю создавать своими руками, и тем более это приносит какую-то пользу обществу. Вот мы шьем постельное белье для детей из 1 класса. Во-первых, я могу сама, допустим, пойти в магазин и купить ткань и сшить постельное белье, если не будет того, которое я бы хотела купить в интернете. Падчас канікул працягвае работу сацыяльна-педагагічная і псіхалагічная служба, басейн і бібліятэка. Рэалізуюцца праекты, працоўныя акцыі і мерапрыемствы, прысвечаныя 80-годдзю Вялікай Перамогі. Завтра наши 3 классы посещают мемориальный центр «Алла». Экскурсия в количестве 45 человек. Дальше запланирована для 5 классов поездка в Центр безопасности МЧС в городе Минске. Заодно воспитанники посетят музей Отечественной войны. Также мы в рамках акции «Кораблик надежды» в количестве 45 человек мы организовываем на весенних каникулах поездку в Красный берег. У сярэдняй школе нумар 25 каля 230 навучэнцаў пачатковых класаў. Частка з іх наведвае прышкольны лагер «Патрыёт». З пачатку канікул дзеці ўжо прайшлі пазнавальны майстар-клас у бібліятэцы Герцена, фізу абласным палацы творчасці, а таксама удзельнічалі ў віктарынах і спартыўных гульнях. Впереди у нас еще очень много интересных мероприятий. Мы посетим культурные учреждения нашего областного центра. Это будет кукольный театр, это будет театр, молодежный театр, где нашим ребятам предложат интереснейшие спектакли по правилам пожарной безопасности, по правилам дорожного движения. Нагадаем, веснавыя канікулы школьнікаў працягнуцца па 30 сакавіка. У гэты перыяд у рэгіёне арганізавана каля 390 прышкольных лагераў. Тут гатовы забяспечыць аздараўленнем каля 9 тысяч дзяцей. Алеся Заяц, Сергей Жиленко, телерадиокомпания «Гомель».